Дарагія браты і сёстры ў Хрысце, шаноўныя жыхары Ліды і Літчыны, так Бог палюбіў свет, што Сына Свайго адзінароднага даў, каб кожны, хто ў Яго верыць, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Менавіта гэтымі словамі з Евангелія святога апостала Яна хацеў бы павіншаваць вас са светлым вялікім святам Пасхі Христовай, уваскрасеннем нашага Збавіцеля Езуса Хрыста. Сама падзея Пасхі мае свае карані ў глыбокай гісторыі выбранага народа, якога Бог выводзіў з няволі. Сёння Пасха Христовая прапаноўвае нам новую гісторыю, разам з ім прайсці з цемры і граху да святла і жыцця. Жадаю вам, дарагія браты і сёстры, у гэтых радасных святах спазнаць духоўную сілу і мудрасць, якую ўдзяляе Бог, каб з моцай несці жыццёвыя выпрабаванні, якія нас спатыкаюць на нашым жыццёвым шляху. Жадаю вам, дарагія браты і сёстры, мець глыбокую веру, каб з надзеяй глядзець на будучыню. Жадаю вам моцнай Божай любові, каб будаваць гэтую сучаснасць. Толькі Божая любоў дазволіць нам быць тымі, хто разумее і слухае, быць тымі, хто мае спагаду ў сэрцы і здольнасць размаўляць і разумець іншага, здольнасць радавацца і прабачаць, быць тымі, хто нясе жыццё ў гэты свет. Прапаную вам, дарагія браты і сёстры, прайсці гэты шлях разам з Хрыстом. Можа, гэта шлях і цярністы, і вузкі, але шлях поўны праўдзівай Божай моцы, праўдзівага Божага жыцця. Няхай добры Бог, воскрослы Господ, які перамог смерць, дазволіць вам перамагаць розныя перашкоды гэтага жыцця, дзяліцца гэтай радасцю, несці гэтае жыццё сваім блізкім і родным. Няхай кожны з вас глыбока ў сэрцы сваім прамаўляе гэтыя словы: «Христос уваскрос, сапраўды уваскрос». Няхай дзеліцца гэтай радасцю з іншым. Здароўя вам, Божага благаслаўлення. Са святам вас, дарагія браты і сёстры.